Аркадь Куляшов, лист полону. Дорогие, не хаваю туги, невеселый мой лёс, невеселый. Покидаю я родные сёлы, по рейках вязуть мяне колы ў Нямецчыну, нібы ў Турэччыну. Не адна я з дзяўчатамі, усіх нас вязуць у няволю, пакідаю дзяўчаты бацькоўскія хаты і плачуць у волю. Я пишу и не плачу, я стала скупою на слезы, только кинуть хочу свои косы цягніку под колесы. Але марные гэта намеры, не пускают за дзверы. Дорогие, лист даўгі я пишу на звычайной паперы. Не крывёю пишу, бо застыла и ў сэрцы, и ў жылах алоўка апошнім агрызкам. Ты читай яго блізкім. Год, як вышел ты з дому, и год не писал ты нікому. И мне пошта твоя яшчэ невядома. А куды я пишу? Можа, свет я смяшу? Хай мой вораг смяецца. Я пишу куды-небудзь мой лист, як у песні пяецца. Я пашлю яго ў неба, няхай ён вандруе з вятрамі. Можа, хмара табе яго выплесне разам з дажджамі. Дорогие, мы минаем Днепра бераги и дняпроўскія хвалі. Як нам шкода ракі, на якую вянкі мы заўчора кідалі. І плылі васількі, і танулі вянкі, і дзяўчаты сядзелі. А мой сіні вянок плыў удаль паміж хваль, пакуль вочы глядзелі. Мне здалося, стаіш ты у новай вайсковай кашулі, зялёнай кашулі, і кулі цябе не кранулі, а калі кранулі праклятыя, ды не забілі. Быццам зноў мы з табой ідём, як калісьці хадзілі. Быццам сон усё тое, што скончаны нашы гулянкі, што дарогі ў жытное затапталі варожыя танкі. Быццам замуж я выйшла, ты мой муж, а я твоя жонка, узяліся за руки, смяёмся вясёла і звонка. Але што я пишу? Дорогую мне трачу паперу. Я, ты ж знаешь, гаданням не веру, не веру, не веру. Любы мой, развіталася сонце з зямлёй, пацямнелі дубровы, за дуброў узыходзіць мой страшны, мой месяц мядовы. Васількі за акном у расе, плачуць сінія вочы, і няхай сабе плачуць, не бачуць мой сорам дзявочы. Давядзецца мне спаць, ды не так, як яны мне хоць хацелі. У чужынца, на правай руцэ, да ў магільнай пасцелі. Я рабыня, рабыня, я чорная, чорная, чорная. Любы мой, не с тобой, от проклятой бядой зарученная. Я пишу, я прошу, ты прыйди, ты отпомсти, мой милый. Не прошу за сябе, за зямлю, что нас лёгка носила. Я уже буду не тая, а след твоих ботаў убачу. Поцалую яго, і як баба старая заплачу. Родны мой, час і мне развітацца з табой. Шлях суровы, суровы, ці ён дойдзе, ці знойдзе. Ліст звычайны мой, ліст папяровы. Як не знойдзе, чытай па дарозе ад Оршы да Брэста. Ліст другі, ліст даўгі, што на шпалах пісала нявеста. І як не яна, не сама, то падругі пісалі не іначай, паліваючы кожную шпалу і рэйку слязою гарачай. Ліст ад сэрца ўсяго паланённая склала дзяўчына. Ты чытай і адказ на яго данесі да Берліна.